Прывітанне! Сёння будзе асаблівы выпуск. Я падзялюся любімым рэцэптам маёй сям'і. Прыгатую разам з вамі клёцкі з душамі. Рэцэпт мне перадала бабуля, а ёй яе матуля. Ласавацца стравай любяць амаль што ўсе беларусы. А вось смачна прыгатаваць – гэта ўжо кулінарнае мастацтва. Таму не ўпускайце шанец і заставайцеся з намі да самага канца. Клёцкі ў нас бульбяныя, але ж я пачну гатаваць не з бульбачкі, таму што яна можа пачарнець. Пачну гатаваць з фарша. Фарш у нас будзе грыбны. Я загадзя сушоныя грыбы заліла пакаёвай тэмпературы вадой. І так аставіла іх на 1 гадзіну. Потым гэту ваду зліла, пазбавіла ад смецця грыбы і заліла цёплым малаком, крыху падсоленым. Гэта будзе вельмі смачныя грыбы. І так заставіла на 3 гадзіны. Чамусьці ў дзяцінстве я заўжды думала, што ў гэтых клёцках душа ёсць. Клёцкі з душамі. Але ж потым мне бабуля моя растлумачыла, адкуль такая назва. Клёцкі традыцыйныя беларускія гатаваліся невялікіх памеру і расплюшчваліся аб паднябенне. А калі яны так расплюшчваюцца, то выдаюць характэрны піск. Вось адсюль і назва клёцкі з душамі. Зараз я буду 30 хвілін варыць нашы грыбы. Соль дадаваць не буду, бо малако было падсоленае, памятаеце? Начынялі клёцкі не толькі грыбамі, але ж і звычайным фаршам, альбо салам. Смачна! Дарэчы, калі ў вашых сем'ях таксама ёсць кулінарныя традыцыі, то дзяліцеся ў каментарах. Гэта вельмі цікава для нас і важна. А для начынкі нам яшчэ спатрэбіцца рэпчатая цыбуля. Зараз я яе хуценька падрабню і потым абсмажу на алеі. Для начынкі трэба так здрабніць маленькімі кавалачкамі. Цыбульку зараз абсмажу да залацістага колеру. Пакуль грыбы варяцца, цыбулька смажыцца, прапаную разам зазірнуць у гісторыю. Бульбу вырошчваць на тэрыторыі Беларусі сталі адносна нядаўна, у 18 стагоддзі. І доўгі час расліна лічылася, як казалі сяляне, праклятым зямным яблыкам. З клубняў гналі гарэлку, а бацвіннем упрыгожвалі вазоны. І толькі на пачатку 19 стагоддзя бульбачку беларусы па-сапраўднаму палюбілі. Раз і назаўсёды. І яна стала паўсядзённай стравай. Ужывалі як раніцай, так і ў абед, і ўвечары. А з цягам часу бульба нават пачала выконваць галоўную ролю нароўні з хлебам. І гэта не здарма. Рэдка бывае асноўная страва без бульбы. Яе мы варым, смажым, тушым, запякаем. Бульба, бульбачка, бульбес цябе любіць, всякі без цябе вараць і пякуць, і сырую валакуць. З бульбы хлеб, з бульбы каша, прападзі ты, доля наша. Вершам загаварыла. Цыбульку абсмажыла, грыбы адварыла, але ж яшчэ трэба для фарша грыбы здрабніць. Сушаныя грыбы – любімы дадатак для страў нашых продкаў. Яны надаюць ежы непаўторны водар і глыбіню смаку. Я сама нават люблю перамолваць сушаныя грыбы у парашок у такі і пасыпаць гэтым грыбным пылам мяса, а таксама раблю араматызаваны сланечнікавы алей. Паспрабуйце і вы. Калі верыць статыстычным данным, то існуюць 10-600 страў з бульбачкі. Бульбу любяць ва ўсім свеце. Дарэчы, а ў вас ёсць любімыя стравы з бульбачкі? Калі ёсць, то дзяліцеся ў каментарах. Стравы стракаванай масы – адметная асаблівасць нацыянальнай кухні беларусаў. Стракаванай масы беларусы гатуюць дранікі, бліны, галушкі, клёцкі, шмат чаго смачнога. Драбню кавалачкамі, бо фарш не павінен пераўтварыцца ў кашу. У мяне будзе фарш з баравікоў. Але ж смачна з любых грыбоў, нават шампіньёну, калі што. Ну вось, драбніла грыбочкі, цыбульку і начынка гатовая. Надышоў нарэшце час да бульбачкі. Ой, нелюбімая справа. Буду націраць на дробнай тарцы. У даўніну яшчэ рабілі клёцкі не толькі з душамі, але ж і без душы. Гэта была паўсядзённая вячэра. Невялікія такія камы з бульбы ляпілі, варылі іх без начынкі і залівалі малаком. Вось такая страва паўсядзённая была. Так. Ось.
Казалі раней, здаецца, бульбы не пад'еў, што зусім не з'еў. О, цыбульку зараз здрабню і далучу. Цыбулька нам спатрэбіцца толькі для таго, каб наша бульба не пацямнела. Кулінарныя даследчыкі лічаць, што клёцкі з душамі першымі пачалі гатаваць на Віцебшчыне, на маёй малой радзіне. Нават як традыцыйную страву Віцебскай вобласці клёцкі з душамі занеслі ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей Беларусі. Так, цыбульку. Дарэчы, клёцкі з душамі, альбо, як іх яшчэ называлі, камы з душамі, на Віцебшчыне пачалі гатаваць яшчэ задоўга да таго, як сталі вырошчваць бульбу. Як так? Так называлі страву з мучнога цеста, якая потым саступіла месца таркаванай бульбе. А ціскаць буду праз марлю. Адціснуць трэба добра, але не пераціснуць, каб клёцкі былі не сухімі потым. Гэта сок з бульбачкі я. Оп, выліваю. А на дне ў мяне застаўся той самы крахмал. Я яго далучаю да бульбянога цеста. Я не буду адступаць ад сямейных традыцый і зараз паклічу на дапамогу маю дачку. Разам гатаваць і хутчэй, і весялей. Бярэш крыху так бульбачкі. Оп. І будзем рабіць клёцкі. І крыху сюды фаршу я далучаю. Бульбяное цеста не павінна быць занадта тонкім, каб начынка потым не вывалілася з яго. Любіш мне дапамагаць? Есці больше люблю. Ну, конечно. Есці ўсе больш любяць, чым гатаваць, напэўна. Як это робіцца? Як это робіцца? Ай-яй-яй. Можа і весялей нам разам, але, напэўна, не хутчэй. Гэта я крыху памылілася. Ну ўсё, апошнюю клёцку я зраблю і буду іх варыць. Клёцкі павінны усплыць. Калі гэта не адбылося, то вось драўляная лапаткай можна дапамагчы. Як пазнаць, што яны гатовыя? Клёцкі асядуць на дно. Пора частавацца. Крыху толькі зелені, канешне, смятанкі, як без яе. І будзем ласавацца ад душы. Клёцкамі з душамі. Так, і ўпэўнена, што і вам прыйдзецца даспадобы наш пачастунак па старадаўнім рэцэпце. Падпісвайцеся на наш канал і гатуйце разам з намі. З намі заўжды смачна. Да пабачэння. Да пабачэння. Што там, каб не плакаць трэба? Ваду ў рот, аж мне трэба гаварыць. Фух, у мяне макіяж. О, хоць на хвіліну пабыла ідэальнай гаспадыняй жонкай, якая гатуець і маўчыць. Так хутенька на монтажы. Раз, два, і ўсё прыгатавалася. За 7 хвілін. Канешне. Ну, прыкідвайце. Раней было бацька, маці, 8 дзяцей, 10, 20 клёцак. Так і 2 не наешся.